Добрый дзень, з вами Оршеў і наперадзе агляд асноўных навін Аршаншчыны за тыдзень. У Воршы запланавалі рэканструкцыю парку «Казачная краіна». Воршы яшчэ не далі звання горад працоўнай славы, а ўлады ўжо расчысцілі пляцоўку пад стэлу. Жанчына збіралася ўсіх падмануць, купіўшы падробленае пасведчанне кіроўцы, але падманулі яе. Гэта і іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. 245 тысяч рублёў. Такую суму Аршанскі льнокамбінат гатовы сёлета ўкласці ў добраўпарадкаванне аздараўленчага летніка «Лянок». На 100 тысяч рублёў плануюць закупіць спартовае абсталяванне. Аздараўленчы летнік запросіць дзяцей і падлеткаў на адпачынак у традыцыйны час у чэрвені. Льнокамбінатаўскі летнік каля вёскі Чырвоная Харкаўка працуе ўжо 75 гадоў. Праўда, на момант адкрыцця ў 1951 ён меў іншую назву «Чайка». Летась старшыня Аршанскага райвыканкаму Ігар Мароз заяўляў, што лянок мусіць стаць узорна-паказальным. Зразумела, што без значных грашовых укладанняў гэта нерэальна. Раней льнокамбінат не здолеў пацягнуць будаўніцтва базы адпачынку побач з летнікам. У Аршанскім парку «Казачная краіна» зноў запланавалі капітальную рэканструкцыю. Работы пачнуцца сёлета ў верасні пасля закрыцця чарговага летняга сезону. Абяцаюць поўную замену атракцыёнаў і ўстаноўку новых, толькі для дарослых. У парку мяркуюць зрабіць асобныя тэматычныя пляцоўкі МНС і ДАІ. Для вывучэння правілаў дарожнага руху ў парку хочуць нанесці адмысловую разметку. Па-новаму будуць пракладзеныя забрукаваныя сцяжынкі, зменяцца ландшафтны дызайн і малыя архітэктурныя формы. Канкрэтных выяваў, якім чынам будзе выглядаць дзіцячы парк пасля рэканструкцыі, аршанцам не паказваюць. Якраз гэта і выклікае трывогу. У час апошняй рэканструкцыі парка да дажынак 2008 быў перанесены помнік Владзіміру Караткевічу, знакамітаму пісьменніку. Ён быў усталяваны ў 1992 годзе на месцы хаты, дзе да вайны жыла сям'я Караткевічаў. Але да дажынак на гэтым месцы вырашылі збудаваць прыбіральню, а помнік перасунулі. Ён апынуўся ў кампаніі герояў казак і мультфільмаў, прычым не па матывах Караткевіча. Ці плануюць помнік перанесці зноў і як ён будзе глядзецца ў новым ландшафце, невядома. Сёлета 26 лістапада будуць адзначацца 95-е ўгодкі Владзіміра Караткевіча. За ўвесь мінулы год у Дубровінскім раёне стварылі ўсяго 8 працоўных месцаў, тады як у пошуках ва ўпраўлення працы, занятасці сацыяльнай абароны Дубровінскага райвыканкаму звярнуўся 581 чалавек. Садзейнічанне ў працаўладкаванні было аказана 510 грамадзянам, адзначалася ў справаздачы выканкаму, але лічба незразумелая. Магчыма, гэтым людзям толькі прапанавалі вакансіі, а не ўладкавалі на працу. У раёне бракуе аператараў машыннага даення, ветэрынараў, заатэхнікаў, аграномаў, не толькі шараговых, але і галоўных. Аднак толькі 45 вакансій летась былі абвешчаны з прадастаўленнем жытла. Пры гэтым насельніцтва на Дубровіншчыне старэе, а моладзь заставацца ў дэпрэсіўным раёне не збіраецца. Колькасць тых, хто працуе, складае менш за палову агульнай колькасці жыхароў раёну. У Воршы рыхтуюць месца пад стэлу ў гонар прысваення звання горад працоўнай славы, але ёсць нюанс. Пра тое, што Воршу і Барановічы вылучылі на прысваенне ганаровага звання ў межах праекту СНД, стала вядома яшчэ 30 сакавіка, але яшчэ за тыдзень да таго, як гэта паведамілі жыхарам, Аршанскі райвыканкам ужо абвясціў конкурс на праект адмысловага помніка. Плануецца стэла да 9 метраў вышынёй, поўная савецкіх сімвалаў. Конкурсныя працы трэба было прадставіць да 8 красавіка. Мінуў месяц, аршанцаў дагэтуль не пазнаёмілі з праектам пераможцам і не прапанавалі яго да грамадскага абмеркавання. Аднак пляцоўку для стэлы на скрыжаванні вуліц Грыцаўца і Заслонава ўжо рыхтуюць. Больш за тое, афіцыйна звання горад працоўнай славы Воршы яшчэ не далі. Паводле праекту СНД яно даецца гораду, жыхары якога ўнеслі значны ўклад у дасягненне перамогі ў Вялікай чыннай вайне 41-45 гадоў, забяспечыўшы бесперабойную вытворчасць ваеннай і грамадзянскай прадукцыі на прадпрыемствах, якія размяшчаліся на тэрыторыі горада і праявіўшы пры гэтым масавы працоўны гераізм і самаахвярнасць. Разглядаць у названым кантэксце Воршу вельмі недарэчна. З 16 ліпеня 41 па 27 чэрвеня 44 гадоў горад быў пад нямецкай акупацыяй і працаваць дзеля перамогі СССР маглі хіба тыя аршанскія прадпрыемствы, якія былі ў эвакуацыі. Жыхарка Воршы сабралася ўсіх падмануць, купіўшы падробленае пасведчанне кіроўцы, але падманулі яе. Аршанка сустрэла ў тэлеграме прапанову купіць правы кіроўца без праходжання навучання і без здачы экзаменаў. Жанчына звязалася з прадаўцом, які паабяцаў вырабіць пасведчанне кіроўцы усяго толькі за 1950 рублёў, але з перадплатай. Грошы былі паспяхова пераведзеныя, але абяцанае пасведчанне жыхарка Воршы так і не атрымала. Усведамляючы, што давядзецца расказаць пра жаданне падмануць ДАІ, аршанка спачатку не наважвалася звярнуцца ў органы міліцыі, але
але страчаных грошай стала шкада. Цяпер міліцыя шукае прадаўца-махляра. Вечарам 6 траўня жыхарка горак прагульвалася з сабакам і заўважыла пажар у прыватным доме па вуліцы Якубоўскага. Дзякуючы пільнасці і неабыякавасці мясцовай жыхаркі быў выратаваны чалавек. У задымленым пакоі на ложку супрацоўнікі МНС знайшлі гаспадара дома, мужчыну 1965 года нараджэння. Яго вывелі на свежае паветра і выклікалі хуткую дапамогу. Пасля агляду медыкамі высветлілася, што мужчына не пацярпеў. Знаходжанне ў эпіцэнтры ўзгарання магло каштаваць яму жыцця, калі б дапамога не падаспела своечасова. Пажар аператыўна патушылі, пацярпела толькі ўнутраная маёмасць дома. Адмыслоўцы не выключаюць, што прычынай магла стаць неасцярожнасць гаспадара пры курэнні. Вядома, што ён стаіць на ўліку як асоба, якая злоўжывае спіртнымі напоямі. Па словах суседзяў, тым вечарам, калі здарыўся пажар, яго таксама бачылі ў нецвярозым стане. Кароткая падборка спартовых вестак. Футбольны клуб Ворша прынёс прыемны сюрпрыз заўзятарам. Пасля няўдалага пачатку сезону аршанцы правялі баявы паядынак з гомельскім лакаматывам, што ідзе значна вышэй у турнірнай табліцы. Нічыя 3-3 дазволіла блакітна-чорным пакінуць зону вылету першай лігі. Аршанскі Вітэн стартаваў у чвэрцьфінале першынства Беларусі ў міні-футболе. Чырвона-чорныя ў серыі да 2 перамог змагаюцца супраць сталічнага дарожніка. Вітэн перамог у рэгулярным першынстве. Вынікі гульняў з дарожнікам чытайце на нашым сайце і ў нашых сацыяльных сетках. І яшчэ пра міні-футбол. Смалянец Дмітрый Швядко заваяваў яшчэ адзін трафей у Расеі, дзе цяпер выступае. У складзе каманды КПРФ ён стаў уладальнікам Кубку Расеі. У паўфінале ягонаму клубу процістаяла каманда з аўтаномнай рэспублікі Комі «Новая генерацыя». Масквічы перамаглі ва ўпартай барацьбе. Прычым найважнейшы гол загнаў акурат 25-гадовы Дмітрый Швядко. У вырашальнай сустрэчы, якая праходзіла ў горадзе Ухта, КПРФ змагаўся з нарыльскім Нікелем, і чырвоныя ў пераканаўчым стылі здабылі свой першы ў гісторыі Кубак Расеі. Спадужніку не пакінулі ніякіх шансаў 7-2. Сам Швядко не вызначаўся, але істотна дапамог камандзе. А цяпер пра родную вёску Швядко, Смаляны. На сайце галоўнага ўправлення адукацыі Віцебскага аблвыканкама ў раздзеле «Маёмасць» з'явіліся адразу дзве прапановы з Аршанскага раёна. Абодва будынкі належаць Аршанскаму дзяржаўнаму аграрнаму каледжу. Гаворка пра сталоўку 1967 году пабудовы з электразабеспячэннем, ацяпленнем, халоднай вадою, каналізацыяй і зямельным участкам, а таксама пра склад мінеральных угнаенняў 1961 года. Чаму сталоўка і склад раптам апынуліся лішнімі, не паведамляецца, але можна здагадацца, што справа тут хутчэй за ўсё ў складанай фінансавай сітуацыі. Відаць, усё настолькі дрэнна, што вырашылі пакінуць мясцовых студэнтаў без сталоўкі. У мястэчку ёсць рэшткі касцёла Дзевы Марыі і замка Белы Ковель 17 стагоддзя, а таксама царква святога Аляксея з капліцай-усыпальніцай 19 стагоддзя. Сталоўка магла б абслугоўваць не толькі студэнтаў, але і турыстаў. Але ні пра турызм, ні пра студэнтаў цяперашнія гаспадарнікі не дбаюць. Адметны архіўны дакумент пра аршаншчыну апублікавалі ў адным з тэлеграм-каналаў, прысвечаных гісторыі. Папера датаваная 20 траўня 1904 году. Гэта заключэнне паліцэйскіх, якія разбіралі сігнал. Каля мястэчка Мікуліна Аршанскага ўезду былі знойдзеныя эсэраўскія ўлёткі. Эсэры – партыя сацыялістаў-рэвалюцыянераў, ворага царскай улады. Ва ўлётках быў тэкст на расейскай мове «К деревенской бедноте», падпісаны псеўданімам Н. Ленін. Пазней Уладзімір Ульянаў адкіне ініцыял Н ад свайго самага папулярнага псеўданіма і з ім увойдзе ў гісторыю. Скрутак улётак знайшоў мясцовы селянін па дарозе праз поле і перадаў улёткі мясцоваму настаўніку, а той ужо аддаў іх у паліцыю. Улёткі былі знойдзеныя 8 студзеня 1904 году, а разбіральніцтва ішло да 20 траўня. І толькі ў гэты дзень пракуратура пастанавіла спыніць разбіральніцтва, бо вінаватых не знайшла. Вёска Мікуліна – частка Вялікага княства, якая з 1919 года знаходзіцца ў Смаленскай вобласці Расеі. Пра спадчыну ВКЛ там цяпер нічога не нагадвае, але быў цяпер знішчаны бернардынскі манастыр. У 1904 годзе вёска знаходзілася ў складзе Аршанскага ўезду Магілёўскай губерніі і была сталіцай сваёй воласці. На гэтым наш выпуск завершаны. Больш навінаў чытайце ў матэрыялах на нашым сайце і ў сацыяльных сетках. Вам спадабалася гэтае відэа? Тады запрашаем паставіць пад ім падабайку і падпісацца на наш канал, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы на наступным тыдні.